Я лічу сябе шчаслівым чалавекам. Ну, таму што займаюся той справай, якая мне падабаецца, якую я люблю. Таму я шчаслівы чалавек. У меня ёсць сям'я, у мяне ёсць сабака. Ёсць нейкая перспектыва для развіцця уласнага. Сабой я не ганаруся пакуль што. Я лічу, што я на такім этапе сваёй кар'еры, калі трэба прарвацца наперад, і я лічу, што ў мяне хопіць сіл, сумлення, жадання для того, каб гэта зрабіць. Калі зраблю, тады буду ганарыцца. А можа і не. Я вельмі цярплівы, і праз гэта бывае ўзнікаюць праблемы некаторыя. Занадта доўга цярплю, бывае. Уже той сітуацыі, калі цярпець не трэба, але цярплю, трываю. Ну і бывае так, што потым здараецца ураган эмоцый. Я ганаруся тым, што працую ў ТБД. Я ганаруся тым, што ТБД прытрымліваецца такіх прынцыпаў, як беларускамоўнасць на сцэне. Гэта, я лічу, зараз амаль што не самае важнае. Той сусветнай сітуацыі, у якой мы знаходзімся. Таму што гэтыя прынцыпы, яны будуць такім штуршком для узбуджэння беларускага сумлення. Зараз мова ў чыстым выглядзе, яна толькі ў вёсцы. Та літаратурная мова, якой мы размаўляем нават зараз, яна, на мой суб'ектыўны погляд, не з'яўляецца чыстай. Гэта свод правілаў, якія рэгулююць мову. Але мова, як яна ёсць, яна ў вёсцы. Для мяне тэатр — гэта такая рэлігія, мабыць, ужо. Я не веру там в Бога, напрыклад, але для мяне тэатр — гэта такой храм. Я гуманіст і лічу, што ўсё, што робіцца чалавекам, мастацтва, тэатр — гэта святое. І тэатр мяняе людзей, тэатр уплывае на душы людзей, на іх сумленне. Таму для мяне гэта рэлігія такая. А здрадзіць ёй я не магу, не хачу.